Гісторыя штука спрэчная. Таму мы чулі і будзем чуць пра тое, што беларусы быццам перацягваюць ліцвінізм у літоўцаў, Каліноўскі польскі, а не наш герой, бо ваяваў за Літву ў складзе Польшчы і гэтак далей. Але дзе ж праўда? А яна ў тым, што трэба ўсвядоміць і прыняць. Беларусы маладая нацыя, але старажытны народ. Беларусы, назвы якія ўмацаваліся крыху больш за 100 гадоў таму, у канцы 19 стагоддзя. Раней нас называлі ліцвінамі і русінамі. Зусім даўно крывічамі, а найбольшага росквіту мы дасягнулі ў агульнай з літоўцамі дзяржаве, вялікім княстве літоўскім. Але сёння мы самастойная нацыя з тэрыторыяй у сваіх межах, няхай і пакуль не ў самых прыстойных руках. Мы з гонарам прызнаем і называем сябе беларусамі, нацыя, якая ўзнікла на ранейшай літоўскай зямлі. І гэта таксама праўда. Дык ці можам лічыць тых, хто змагаўся за гэтыя землі, нашымі героямі? Канешне. Да станаўлення беларушчыны мясцовая патрыятычная эліта рухала ідэю адраджэння Літвы з усімі народамі-спадкаемцамі ВКЛ. Самі сябе яны лічылі тымі самымі ліцвінамі, а арыенцір на Польшу тлумачыўся гістарычным досведам часоў Уніі і Рэчы Паспалітай. Таму невядома, ці была б самастойная Беларусь і беларусы, каб не было нашай агульнай Літвы. І ў гэтым няма нічога страшнага. Такая наша гісторыя. І ёй можна і трэба ганарыцца. Згодны з такім раскладам? Падзяліцеся з намі.